У аўторак у ЗША дзейная віцэ-прэзідэнтка Камала Гарріс, а таксама кандыдат ад рэспубліканцаў прэзідэнты Дональд Трамп сустрэліся ў тэледэбатах на канале ABC News. Пра што яны казалі, што прапаноўвалі амерыканцам і свету і хто больш з іх пераканаў амерыканцаў і свет. Пра гэта мы сёння пагаворым у праграме «Пік свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. А моя сённяшняя гостья Тацяна Кулакевич, прафесарка універсітэта Паўднёвай Флорыды, докторка навук. Прывітанне, Тацяна. Прывітанне. Тацяна, зараз спачатку кароткае пытанне першае. А ці ёсць сярод амерыканскіх экспертаў, палітолагаў некая адназначная ацэнка, хто ж перамог гэтыя дэбаты? Я глядзела медыа, і медыа лічаць, што перамагла Камала Харріс, 63% больш набрала пазітыўных водгукаў, чым Трамп. Але я б сказала, што гэта не вырашыць вынікі выбараў, якія будуць у лістападзе ў Злучаных Штатах. Зараз мы вернемся до нашай размовы. Давайте спачатку паглядзім, хутчэй для нашых гледачоў, для тых, хто не глядзеў, кароткае падсумаванне гэтых дэбатаў ад маёй калегі Глафіры Жук, і вяртаемся ў студыю. На працягу 90 хвілін кандыдаты ў прэзідэнты Камала Гарріс і Дональд Трамп адказвалі на пытанні вядоўцаў тэлеканалу. Трамп заявіў на іх, што напад на Ўкраіну, як і на Ізраіль, не адбыўся б, калі б ён быў прэзідэнтам ЗША. Гарріс адказала, што палітыка яе апанента ў пытаннях нацыянальнай бяспекі і замежнай палітыкі слабая і няправільная. Паводле яе, дзякуючы намаганням ЗША і іншых краін, якія аб'ядналіся ў падтрымцы Ўкраіны, краіна застаецца свабоднай і дэмакратычнай. Гаворачы пра эканоміку, Камала Гарріс сказала, што збіраецца пабудаваць эканоміку магчымасцяў і падтрымліваць малы бізнес, а Трамп раскрытыкаваў яе за інфляцыю, якая назіралася ў перыяд праўлення адміністрацыі Джо Байдена. Кандыдаты таксама абмеркавалі пытанне абортаў. Трамп абараніў рашэнне Вярхоўнага суду ЗША 22 году, якое адмяніла канстытуцыйную абарону права на аборт і перадало гэтае пытанне на разгляд і вырашэнне асобных штатаў. А Гарріс абурылася яго сцвярджэннем, што перадача пытання абортаў на ўзровень штатаў была папулярным рашэннем. Таксама Камала Гарріс абвінаваціла Дональда Трампа ў тым, што той заключыў жудаснае пагадненне з Талібанам перад вывадам войскаў ЗША з Афганістану. Заявіла, што прэзідэнт Расіі Владзімір Пуцін з'есць Трампа на абед і што замежныя лідары смяюцца з яго. Трамп у адказ назваў Гарріс марксісткай, звязаў яе з прэзідэнтам Байденам і шматзначна спытаў, чаму яна не выканала сваіх планаў пасля 3 гадоў знаходжання ва ўладзе. Гэта была Глафіра Жук, мы вяртаемся ў студыю разам з Тацянай Кулакевич. Тацяна, вы зараз сказалі цікавую думку, мы зараз вернемся да канкрэтнага меркавання гэтых тэмаў. Вы сказалі пра тое, што нават тое, што некаторыя эксперты палічылі, што перамагла Камала Гарріс, 67-63, здаецца, гэта CNN лічбы даваў, але тут трэба таксама з такой агаворкай, што все-таки CNN глядзяць хутчэй прыхільнікі Камалы Гарріс, чым Дональда Трампа. Але вы сказалі, што наўрад ці гэта паўплывае на вынікі выбараў. Чаму? Не толькі CNN, а шматлікія медыа лічаць, што перамагла Харріс. Ну і гэта залежыць, канешне, ад CNN, ці як яны гэта вызначалі. Але факт у тым, што калі мы паглядзім на выбары, калі Трамп хацеў стаць прэзідэнтам першы раз, і былі дэбаты з Хіларі Клінтон, то было 3 дэбатаў, і ўсе 3 па вызначэннях медый перамагла Хіларі Клінтон, і ўсё роўна перамог Трамп на выбарах. Ось, напрыклад, такі факт. Дарэчы, ось з тых тэмаў, которых вось і калега моя агучвала, і ввогуле там гучалі, як вы думаеце, якая тэма все-таки была самая цікавая амерыканцам? Гэта залежыць ад канкрэтных выбаршчыкаў. Шмат амерыканцаў цікавяцца толькі ўнутранай палітыкай. Шмат таксама, мы ведаем, што Амерыка гэта краіна мігрантаў, і асабліва тыя мігранты, якія нядаўна прыехалі, і шмат з іх, канешне, не мае голасу яшчэ у выбарах, але
некаторыя людзі, якія жывуць у Амерыцы даўно, яны цікавяцца унутранай палітыкай, іншыя таксама глядзяць на знешнюю палітыку. Тыя, што цікавяцца унутранай палітыкай, яны звярталі ўвагу на аборты, на пытанне абортаў, на пытанне эміграцыі, і тыя, што глядзелі, што адбываецца са знешняй палітыкай, яны глядзелі на пытанне Украіны, Ізраіль, Газа, вывод войск з Афганістана, і глядзяць больш шырэй, я б сказала, і на тую, і на той аспект. Але шмат хто будзе галасаваць, яны глядзяць на ўнутраную палітыку больш, чым на знешнюю таксама. А, до речі, у чим такое самае прынцыповае разыходжанне паміж Гарріс і Трампам вось у гэтай унутранай палітыцы, которая найбольш цікавіць амерыканцаў? Я б сказала, аборты і эміграцыя. Калі паглядзеце дэбаты, то Трамп у кожным пытанні, амаль у кожным пытанні звяртаў увагу на эміграцыйныя пытанні, якія рэспубліканцы ставяць у прыярытэт, і выбаршчыкі давяряюць рэспубліканцаў больш у гэтым пытанні. І ён звяртаў увагу не проста на эміграцыю, а на тое, што эміграцыя ўплывае на эканамічныя аспекты, таму што вялікая колькасць выбаршчыкаў у Злучаных Штатах глядзяць на эканоміку у першую чаргу і хочуць палепшэння эканомікі, таму што вельмі вялікая інфляцыя. Другое пытанне – это аборты, і гэта пытанне, якім маніпулююць больш дэмакраты, і кажуць, што жанчыны не шчаслівыя тым, што яны не могуць выбіраць, рабіць аборты ці не рабіць аборты. Таксама любая жанчына, нават калі мы паглядзім статыстычныя даныя, хоча выбіраць, што ёй рабіць. І вось гэтыя два пытанні, яны вельмі значныя. Хаця я б сказала, што вялікая колькасць зноў жа выбаршчыкаў будзе глядзець у першую чаргу на эканоміку, як хто яе мае больш шансаў палепшыць. Вось, да рэчы, пра эканоміку, таму што Дональд Трамп называе Камалу Гарріс марксісткай, а у чаргу Камала Гарріс адказвае яму, што гэта пры ім было найбуйнейшае беспрацоўе ў ЗША часоў вялікай дэпрэсіі, што, здаецца, не да канца праўда. Ну, у прынцыпе, магчыма, і неправда, што яна марксістка. Так раскажыце, у чым тут вось перабольшванне, хто з іх якую эту палітыку у агульных словах, канешне, прапануе для Амерыкі? Падчас дэбатаў пытанне было, яны звяртаюцца на часы ковіда, што шмат людзей згубіла працу падчас ковід, і вялікае было беспрацоўе, а Трамп кажа, што пры ім беспрацоўя амаль не было, эканоміка была вельмі моцная. Камала Гарріс, прабачце, кажа яму, што гэта яго віна, што нібыта людзі згубілі працу падчас ковіда. Ён прапануе тое, што вярнуцца на моцную эканоміку, якая была да ковіда, і шмат хто з амерыканцаў глядзіць пазітыўна на гэта, таму што кожнадзённае жыццё, яно зараз вельмі цяжка, таму што вельмі вялікая інфляцыя. Проста ідзеш за малаком у магазин, і яно каштуе 1,5 разы даражэй, і просты чалавек, ён не будзе паглыбляцца вельмі моцна, што і як. Яму хочацца, гэтаму выбаршчыку, каб палепшыўся і яго эканамічны стан. І кожны з іх спрабуе паказаць, што палепшыцца эканоміка, таму што яны разумеюць, што выбаршчыкам гэта важна. І маніпуляцыя ў тым, што Гарріс будзе, такая эканоміка будзе як пры Байдене, таму што яна з яго адміністрацыі, а Трамп палепшыць эканоміку, таму што ён верне моцную эканоміку, якая была да ковіда. Да рэчы, якая все-таки у іх, якая ідэя хутчэй у Камалы Гарріс? Таму што мы ведаем, Трамп уже быў прэзідэнтам, змяняў. Што яна збіраецца рабіць зусім іншага для амерыканскай эканомікі? Чаго яшчэ не было? Ці это проста захаваць статус-кво, такое, што было пры Байдене?
Я б сказала так, як і у больш-менш і у знешняй палітыцы чаканні ад Харріс будуць такія, што яна будзе прадаўжаць палітыку Байдена. Увогуле так выглядае для выбаршчыкаў. Яна будзе падтрымліваць малы бізнес, яна пра гэта гаварыла ў дэбатах. Яна будзе спрабаваць даць палёгку студэнцкім вот этим даўгам. Гэта не атрымлівалася раней у іх зрабіць, таму што гэта не вырашаецца адным словам. Амерыка это дэмакратыя, трэба галасаваць тут шмат. Яна кажа, што яна будзе падтрымліваць сярэдні клас, яна шмат кажа, што яна сама з сярэдняга класа. Трэба звяртаць увагу на тое, што і Трамп і Харріс, яны шмат, іх выбар, будуць яны прэзідэнтам ці не, залежыць ад толькі некаторых штатаў, якія не вызначыліся з галасаваннем. Гэта яны таксама іх называюць фіолетавыя штаты, таму што блакітны гэта штат дэмакратычны, чырвоны гэта кансерватыўны, больш рэспубліканцаў. І те, што фіолетавыя, яны нібыта не чырвоныя, нібыта не блакітныя. І мы размаўляем зараз пра такія штаты, як Пенсільванія, Джорджія, Невада, Вісконсін, Мічыган. І вось там яны хочуць пераканаць простых людзей, што яны ім дадуць больш, чым іхні апанент. І кажуць усё, што людзі хацелі пачуць і аддалі ім свае галасы. То бок можна сказаць, што яны абодва марксісты, калі яны абяцаюць, што людзям нешта будуць даваць. Ну, конечно, заўсёды яны, это ж выбарчая кампанія. Ты абяцаеш шмат, а потым, напрыклад, у Злучаных Штатах прэзідэнт не вырашае ўсе пытанні. Тут ёсць Кангрэс і Сенат, і будзе галасаванне, і не факт, што усе абяцанні, якія праходзяць усюды, яны будуць споўнены, яны будуць старацца выканаць, калі асабліва хочуць застацца на другі тэрмін, але гэта не факт, не заўсёды адбудзецца. Дарэчы, пытанне, которое цікава жыхарам у Еўропе, найперш ва ўсходняй, яны гаварылі таксама пра вайну ва ўкраіне, але не толькі, і пра Блізкі ўсход, пра Ізраіль і сектар Газа, пра Палестыну. Якія тут у іх адрозненні? Ну, мы чулі, што Трамп казаў пра тое, што ён спыніць вайну, ён не сказаў, што это павінна скончыцца перамогай Украіны, хаця многія ягоныя нават прыхільнікі кажуць, што ён наўмысна так не кажа, каб не палохаць некаторую там частку электарата, которая супраць у прынцыпе вайны. Але ці бачыце вы тут некае прынцыповае разыходжанне ў іх пазіцыях? Я вам скажу так, што калі мы размаўляем пра Злучаныя Штаты і міжнародныя адносіны вось у палітычных дысцыплінах у нас у акадэміі, мы глядзім на гэта, стараемся глядзець на это аб'ектыўна, і на ўнутраную палітыку, то, канешне, Амерыка, яна раз'яднаная у шмат у якіх пытаннях. Вось як мы ўжо зараз казалі пра эміграцыю, пра аборты, гэта розныя падыходы, розныя партыі, але калі мы глядзім на знешнюю палітыку, то Злучаныя Штаты, яны сябе паводзяць як аб'яднаная краіна. Яна робіць канкрэтныя шагі, і Трамп, і Харріс, яны будуць глядзець інтарэсы Злучаных Штатах у першую чаргу. І калі нехта кажа, што яны будуць глядзець, слухаць Пуціна, ці яны будуць слухаць Кім Чен Іна, ці каго б там не было, Орбана, ці каго б там не было, гэта не так. У першую чаргу гэта інтарэсы Злучаных Штатаў. Інтарэсы Злучаных Штатаў, яны самым галоўным ворагам для Злучаных Штатаў з'яўляецца Кітай. У Китая свае сябры. Гэта Расія, Іран, Кім Чен Ын з Паўночнай Кареі. Вось. І у гэтым ключы і Трамп, і Харріс, яны будуць падтрымліваць Украіну ў любым выпадку, таму што гэта у інтарэсах Злучаных Штатах і не ў інтарэсах Китая, і не ў інтарэсах Расіі, якія з'яўляюцца сябрам Китая. І калі Трамп, напрыклад, кажа, што я скончу вайну, гэта не значыць, што гэта не будзе ў інтарэсах Украіны. Гэта
будзе вырашаць Украіна, і гэта будзе вырашаць Расія. Яны будуць дамаўляцца. Калі Украіна будзе трымаць сваю моцную перакананне, будуць выказваць, што нам гэта не падыходзіць, тым гэта не падыходзіць, то будуць вырашаць і зойме некаторы час. Але гэта не значыць абсалютна, што ён не адказаў на пытанне, гэта Украіна выйграе ці не выйграе. Таксама пытанне, што значыць Украіна выйграе ці Украіна не выйграе. Гэта у палітычных дысцыплінах яны згубяць зямлю ці яны не згубяць зямлю. Вось, таму не трэба шмат чытаць у тое, што нешта не было прамоўлена. Просто так вам. Будзе вырашаць, таму што, напрыклад, можна паглядзець, калі гістарычна, калі Трамп казаў, я вырашу пытанне з Кім Чен Ынам, каб яны не вылазілі з-пад метлы, ну, прабачце, такім языком кажу. Ён сустрэўся з Кім Чен Ыном некалькі разоў, не дамовіўся і перастаў з ім сустракацца. Але шмат у навінах кажуць, што ён яго лічыць хорошым суразмоўцам, ён лічыць, што ён guy, што ён яго разумее. Ну, конечно, ён можа яго разумець, але у палітыцы гэта не эмоцыі, гэта стратэгія і гэта інтарэсы, па першую чаргу, Злучаных Штатаў у гэтым канкрэтным выпадку, і будуць вырашацца не ў інтарэсах Украіны. Калі Украіна ў гэтым не зацікаўлена, нічога не будзе таксама. Вось, дарэчы, я паглядзеў, што піша прапаганда Лукашэнкі, таксама пра і дэбаты, і, ў прынцыпе, ну, зразумела, што яны як бы сябе паводзяць так, як быццам бы для іх карысніка перамог Дональд Трамп, і нават яны там распаўсюджваюць зараз новую канспіралагічную версію, што нібыта ў Камалы Гаррыс былі завушніцы, што гэта насамрэч былі нейкія там перадатчыкі, нехта падказваў на вуха, там мікрафоны, калонкі. Гэта просто так робіцца для забавы, вы думаеце, ці сапраўды ёсць нейкая прычына, якая прымушае вось гэтых дыктатараў гаварыць, што ім Трамп падабаецца больш? Мы ведаем прыкладна, што будзе, калі прыйдзе да ўлады Камала Харріс, будзе тое самае, што было гэтыя апошнія 4 гады, будуць падтрымліваць Украіну у такой, как сказать, умеренным такім ключі, каб яна не прайграла як мінімум. Тут толькі будзе надзея на тое, што Украіна будзе змагацца далей і будуць павялічвацца колькасць F-16 і там ці іншых розных зброі. Калі прыйдзе да ўлады Трамп, то праўду кажучы, калі глядзець на гісторыю, калі ён быў прэзідэнтам, то я на 100% не разумею вось гэтай прапаганды, таму што ён не падтрымліваў Путіна, я вам так скажу. Ён накладваў санкцыі на паўночны поток, гэта было невыгадна Расіі. Байден сняў санкцыі з паўночнага потока, гэта было выгадна Расіі. Таму Трамп для Расіі быў горшы, чым Байден у канкрэтны момант. Напрыклад, на гэтым прыкладзе. Ці пры Трампе было забаронена ўжыванне там такой канкрэтнай зброі, забыла, як яе назваць па перакласе з ангельскай. Таксама гэта было невыгадна Расіі у той момант. І я пагаджуся, калі некаторыя людзі кажуць, што калі глядзець на Байдена, калі Путін будзе глядзець на Байдена, то ён бачыць слабейшага палітыка, чым Трамп. І тут разлік прапаганды толькі на тое, што людзі некаторыя кажуць, што Трамп сябруе з Путіним. Ці Трамп лічыць, што Путін гэта такі хорошы хлопец. Такое ж самае, што ён казаў пра Кім Чен Ына. Але зноў жа, гэта не факт, што ён можа, тут я не бачу выгады казаць, што Путін гэта дрэнны нейкі там персанаж прям для Трампа, калі ён хоча яму патэлефанаваць і з ім паразмаўляць і паслухаць, што ён можа яму сказаць, паглядзець, дзе там можна знайсці вось гэты кампраміс, дзе можна, як можна скончыць гэту вайну. Трамп будзе зноў жа глядзець
інтарэсы Злучаных Штатаў. Ён не будзе рабіць нешта, што выгадна Пуціну. Ён не будзе рабіць нешта, што выгадна Ірану. Ён не будзе рабіць нешта, што выгадна Кітаю. Ён будзе ў першую чаргу глядзець, спрабаваць дамовіцца, паглядзець, паразмаўляць. Калі нешта не атрымаецца, то наадварот, я б сказала так, што Трамп больш імпульсіўны палітык, чым можна чакаць ад адміністрацыі Камалы Харріс, якая магла б прыйсці да ўлады, таму што мы бачылі, што яны ўжо рабілі, і гэта будзе без імпульсіўнасці, просто тое, што было апошнія 4 гады. Як Борис Джонсон кажа, Трамп можа быць горшы для Пуціна, чым Байден і яго адміністрацыя Камалы Харріс, якую мы глядзім зараз, яна больш шансаў того, што яна будзе прадаўжаць палітыку Байдена, якая была апошнія 4 гады. Таму не факт, што вот этой размовы нешта значыць і што ён будзе лепшы для России і для Китая или для кагосьці. Ён можа быць горшы. То бок вы лічыце, што это все-таки палітычная рыторыка, словы Гаррис про тое, што Путин з'есть на обед Трампа? Абсолютно. Это 100% палітычная кампанія, тому што факты і гісторыя, тое, што адбывалася, яно на гэта не паказвае. Не паказвае, абсолютно нет. Вы казалі про тое, што дэбаты могуць не паўплываць на вынік выбараў. Мы бачым па сацыялагічных даследаваннях, што яны практычна ідуць вельмі блізка, і Гаррис, і Трамп. І што, на вашу думку, можа паўплываць, каб вось гэтых штатах, якія вы пералічвалі, все-таки адбылася сапраўды некая такая змена, которая моцна зрушыла гэту розніцу ў галасах на аднаго ці на карысць другога? Мы зараз не ведаем, будуць яшчэ дэбаты ці не. Харріс хоча яшчэ дэбаты. Трамп яшчэ не пагадзіўся. З самого пачатку ён казаў, што ён гатоў яшчэ да дэбатаў. Зараз я думаю, што яго стратэгічная каманда паглядзець, ці гэта выгадна яму яшчэ раз ісці на дэбаты ці не. І можа гэта палепшыць шансы ці не. Зараз яны ідуць вельмі блізка, але гэта здарылася не з-за дэбатаў. Гэта здарылася з таго, што Байден сышоў з гонкі, і Камала Харріс дае больш аптымізму дэмакратычным выбаршчыкам, і таму яна набрала больш галасоў. Але факт у тым, што тое, што гэтыя апытанні паказваюць, не факт, што дэмакраты, якія не падтрымлівалі Байдена, казалі, што мы б не хацелі, што Байден быў прэзідэнтам, не факт, што яны б не галасавалі за Байдена і раней. Таму такая рыторыка, напрыклад, таксама Тейлор Свіфт сказала, што яна падтрымлівае Камалу Харріс. Гэта таксама было чакана, што яна гэта зробіць. Таму зараз змаганне ідзе за больш такой, за Джорджу і за Пенсільванію. Будзем глядзець, ці гэта будуць дэбаты, ці нейкія выказванні. Зараз гэтая кампанія становіцца вельмі цікавай і паказвае, што такое дэмакратыя, што кожны голас можа вырашыць сыход гэтых выбараў. І скажыце, ці можна з пункту гледжання некай аб'ектыўнай паліталагічнай навукі сказаць все ж таки для Беларусі, якая была б розніца ад перамогі Дональда Трампа або перамогі Камалы Гаррис? Для Беларусі розніца будзе толькі тады, калі мы бачым, як скончыцца вайна ў Украіне. І якія будуць дамовы, што будзе у Расіі, будзе змена ўлады ці не будзе змена ўлады. Мы бачым зараз, што Лукашенко там-сям выпускае палітычных зняволеных, але таксама я ведаю, што ён і новых набірае, і шмат мы не ведаем пра Марію Калеснікаву, напрыклад, і шмат пра іншых. Таму мы зараз набліжаемся да лістапада, дзе мы чакаем, што будуць нейкія зрухі па дамовах па вайне ва Ўкраіне, і таксама цікава, паглядзім, будуць там зрухі ці не будуць зрухі. Чаканне таксама ва Ўкраіне таго, што будуць прылятаць больш зброі з захада.
і Курская аперація так само тут має значення. Тому для Білорусі Лукашенко хоче показатися, нібито з ним можна домовлятися так само ближей до листопада. Я не думаю, що він гуляє в эту гульню, ён другарадасная фігура, я б сказала так, і буде вирішатися будучиня Білорусі іншими гульцами, і гэта ближайшие наши суседи Украина и Россия, на жаль, але гэта не значит, что не трэба змагацца, что беларусы за мяжой і унутры, конечно, цяжэй, але беларусы за мяжой павінны, я б сказала, прыцягваць увагу да Беларусі. Гэта вельмі важна, каб яна не знікала з медый і падштурхоўваць палітыкаў і ў Злучаных Штатах, і ў Еўропе, каб ніхто не забываўся пра Беларусь, хоць тут не гуляем мы ў гэту гульню зараз асабліва. Мы бачылі за апошнія 4 гады все-таки адміністрацыя Джо Байдена праводзіла вельмі такую стабільную палітыку адносна Лукашэнкі, ніякіх там сустрэч, кантактаў, ні на якім узроўні, падтрымка Светланы Ціхановскай, дэмакратычнай апазіцыі. Пры Дональду Трампу і Майк Помпео, і Болтон ездзілі ў Беларусь. Як вы думаеце, калі б тэарэтычна уявіць, што все-таки гэты чалавек пераможа, ці вось гэта магла б лінія аднавіцца, бо все-таки все эксперты кажуць, што Трамп менш такі палітык прадбачлівы, цяжка вельмі прадказаць, што ён будзе рабіць. Ён, я б сказала, не тое, што не менш прадбачлівы, ён імпульсіўны, але я б сказала, больш-менш можна прадказаць, таму што мы бачылі яго ва ўладзе 4 гады ўжо. І я б сказала так, тут залежыць шмат, як бы там гэта было не странна, шмат залежыць ад беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой для будучыні Беларусі. Калі мы канкрэтна размаўляем пра Амерыку, то гэта дыаспара, якая піша лісты конгрэсменам, просяць санкцыі супраць Беларусі, ці яны просяць зняць гэтыя санкцыі, ці яны просяць дапамагчы з палітычнымі вязнямі. З любымі пытаннямі тут залежыць ад беларусаў, таму што яны прыцягваюць увагу амерыканскай дзяржавы да пытання Беларусі канкрэтна. І гэта будзе адлюстроўвацца ў канкрэтных дзеяннях амерыканскай дзяржавы да Беларусі. Але я б сказала, пакуль Лукашенко будзе ва ўладзе, асаблівых зменаў я не чакаю ні пры Камале Харріс, ні пры Трампе. Дякую, Тацяна, за аб'ектыўную ацэнку. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння моей госцяй з ЗША была прафесарка універсітэту Паўднёвай Флорыды Тацяна Кулакевич. А з вами ў празе быў я, Дмітрий Гурневич. Вы глядзелі «Свабоду прэміум». Дзякую за тое, што былі з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.